Толькі што мы выйшлі з цэнтра літоўскай дэмакратыі, з сеймаса Літвы, дзе удзельнічалі ў сустрэчы прэзідэнткі Святланы Ціханаўскай з новаабраным спікерам літоўскага сеймаса Йозасам Олекасам. Практычна гэта стала адной з першых сустрэчаў, якую новаабраны спікер правёў з лідарам Святланай Ціханаўскай, што паказвае, безумоўна, што Беларусь з'яўляецца прыярытэтам для Літвы. Адной з галоўных тэм, якую мы абмяркоўвалі, гэта, безумоўна, вызваленне наших герояў, якое насамрэч не вызваленне, а вось такое выдварэнне з краіны. Мы дзякавалі Літве за ўсю тую падтрымку, якую яны аказвалі нашим беларускім палітвязням і таксама ўсім беларусам, якія зараз жывуць у Літве. Анатоль, пра што яшчэ гаварылі? Ну, працяг тэмы палітвязняў. Заўтра тут адбудзецца прэсавая канферэнцыя, якую арганізуе група за дэмакратычную Беларусь сейма Літвы, і на яе прыйдзе Олекас. Па-другое, новы спікер, новыя магчымасці. Мы фактычна дамовіліся аб тым, што будзем працаваць, каб падпісаць пагадненне аб супрацы дэмакратычныя сілы і сейм Літвы. І гэта можа быць першае пагадненне з нацыянальным парламентам. Таксама выпрацоўваем супольную пазіцыю па як супрацьдзейнічаць прапагандзе КДБ і ФСБ. Гэта можа быць палітычная супольная заява літоўскіх і беларускіх палітыкаў па літвінізму. Ну і міжнародная праца. Думаем пра вельмі канкрэтныя рэчы. Выстава, магчыма, будзе да дня народзінаў Бяляцкага. Можа, зробім паштоўкі, каб палітвязням падпісалі літоўскія дэпутаты. Ну і думаем нават пра 27-й год, каб, магчыма, вось сюды, у сталіцу, прыехалі спікеры розных парламентаў, і мы гаварылі пра Беларусь, пра еўрапейскую перспектыву. Спадзяюся, пра палітвязняў не будзем гаварыць, што іх ужо не будзе ў гэты час. Мы ж аптымісты. Ну і таксама, што важна адзначыць, мы атрымалі пацверджанне ад спікера літоўскага сейма, што заканадаўчае становішча беларусаў у Літве не будзе змяняцца, не будзе пагаршацца. Беларусы змогуць працягваць жыць, працаваць у Літве да таго моманту, як мы ўсе не вернемся, спадзяёмся, ў Беларусь.